Ніяких праверак Міністэрства антымонапольнага рэгулявання і гандлю сённяшняга дня ўвяло мараторый на праверкі гандлёвай інспекцыі суб'ектаў гандлю і грамадскага харчавання. Ён будзе дзейнічаць да таго часу, пакуль не прымуць рашэнне аб кантрольна-нагляднай дзейнасці. Нагадаем, на недавней нарадзе па паляпшэнню ўмоў для бізнесу ў Беларусі Александр Лукашэнка запатрабаваў скараціць да мінімума праверкі і выключыць дубліраванне паміж міністэрствамі і ведамствамі праверачных функцый. Вынікам гэтай работы стане ўказ прэзідэнта аб кантрольна-нагляднай дзейнасці ў краіне. У міністэрстве выказалі ўпэўненасць, што такія змяненні прывядуць да адкрыцця новых прадпрыемстваў і прытоку інвестыцый, а таксама развіццю канкурэнцыі.